выступ Радослава Сікорскага ў польскім сейме. Што ён там сказаў і чаму узгадаў Украіну і украінцаў? Адносіны паміж Радославам Сікорскім і прэзідэнтам Каралем Наўроцкім. Што там? Новыя дадзеныя пра ўклад мігрантаў з Украіны ў польскую эканоміку. Што вядома? А таксама паездка маршала Сейма Владзіміра Чыжастага ў Кіев. Што ён там сказаў і чаму пачаўся скандал? Гэта падказ зроблена ў Польшчы пра польскую палітыку з вамі зноў Максім і Кірыл. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Кірыл, ужо традыцыйна, калі ласка, запрасі нашых глядачоў-глядачак на нашу сустрэчу 7 сакавіка, гэта ўжо літаральна са дня на дзень. Так, сябры, сёння серада, гэта значыць, што даслоўна праз 3 дні, то бок у суботу 7 сакавіка, мы сустрэнемся ізноўку з нашымі дарагімі глядачамі і глядачкамі на афлайн-сустрэчы, якая адбудзецца ў Варшаве. Гэта ўжо трэцяя сустрэча, якія мы ладзім, дзякуючы тым грошам, якія мы сабралі ў мінулым годзе з вашых 1,5% падатку ПІТ. Калі ласка, прыходзьце, берыце сваіх знаёмых, свае сем'і. Мы абмяркуем важныя і цікавыя тэмы польскай палітыкі, проста пазнаёмімся з вамі, міла правядзем час разам. Будзем рады ўсіх бачыць. Уся неабходная інфармацыя, а таксама спасылка на квіткі ёсць у апісанні пад нашым сённяшнім выпускам. І, канешне, падтрымлівайце нас сваімі падаткамі, 1,5% падаткаў ПІТ і ў гэтым годзе. Для нас гэта вельмі важна, і калі мы атрымаем гэтыя грошы, гэта будзе канец года, і пачнецца ўжо актыўна пачнецца ўжо актыўная парламенцкая выбарчая кампанія. Она вось ужо пачынаецца, і літаральна нават Ярослав Качынскі ўжо аб'явіў аб старце 7 сакавіка, будзе вялікі марш, мы пра гэта яшчэ, магчыма, пагаворым. Таму, калі ласка, падтрымлівайце нас, усё пойдзе на развіццё нашага з вамі падкаста пра польскую палітыку на беларускай мове. Кірыл, давай пераходзіць да тэмаў, бо тут шмат такіх быццам бы мелкіх гісторый будзе сёння, але яны ўсе важныя. Першае, гэта міністр замежных спраў Польшчы, віцэ-прэм'ер Радослав Сікорскі выступіў у Сейме з праграмнай прамовай. Што там было, што пра гэта трэба ведаць? Так, у польскай палітыцы функцыянуе такі выраз, які называецца экспозе. Так, вось нагадаю нашым глядачам, што экспозе — гэта такое запазычанне з французскай мовы, яно азначае менавіта праграмную прамову. Традыцыйна з экспозе заўсёды выступае кандыдат у прэм'ер-міністры перад галасаваннем па вотуму даверу. І таксама штогод з такой справаздачай, якая таксама называецца экспозе, выступае перад Сеймам міністр замежных спраў. Дарэчы, у кар'еры Радослава Сікорскага гэта, здаецца, ўжо было 8 ці 9 экспозе. Тут магу крыху памыляцца, але ўсё ж такі так. Радослав Сікорскі — гэта ветэран замежнай службы, скажем так, для польскай дзяржавы. Дык вось, Радослав Сікорскі прыехаў у Сейм і выступіў з гэтай прамовай, якая цягнулася крыху больш за гадзіну. Агулам, вось калі ацэньваць так яшчэ вось на самым пачатку, ацаніць, як гэта выглядала, гэта была такая сапраўдная базавая база. Грунт, падстава і фундамент, як я кажу, вось замежнай палітыкі польскай дзяржавы. Таксама, што яшчэ, на мой погляд, важна, гэта ў чарговы раз гучала крыху як прамова будучага кандыдата ў прэзідэнты, магчыма. Вось, усё ж такі так, Радослав Сікорскі — гэта, здаецца, найпапулярнейшы, найбольш папулярны палітык сярод дзеячаў грамадзянскай кааліцыі, пра якіх можна казаць, што яны могуць быць імавернымі кандыдатамі ў прэзідэнта на выбарах у 30-м годзе. Ну, ён актуальна ў рэйтынгу даверу другі пасля Карэля Наўроцкага. Слухай, і трэці пасля Бога, так. А ці не думаеш ты, што гэта будучы кандыдат на прэм'ера, напрыклад? Ведаеш, такога выключаць нельга, але я вярнуся да тых словаў, які я наказаў яшчэ раней у нашых розных выпусках, што Радослав Сікорскі — гэта чалавек, які не мае вялікай сваёй арміі, скажем так, па-польску кажуць, заплеча уласнага, так, у партыі. Бо ён усё ж такі ніколі не быў, скажем так, не быў адным са стваральнікаў гэтай партыі, перайшоў некалі з правай справядлівасці. Канечне, вакол яго гуртуюцца розныя людзі, бо гэта ўсё ж такі віцэ-прэм'ер і міністр замежных спраў і адзін з
найбольш папулярны палітык усё ж такі сярод кіруючай кааліцыі. Але я думаю, што Радослав Сікорскі гэта ўсё ж такі лепшы матэрыял менавіта на прэзідэнта, аніжэлі на прэм'ера. Важная абвестка. У школе польскі на так цяпер можна здаць экзамен па польскай мове TELK. Гэта не дзяржаўны іспыт, і ён не падыходзіць, напрыклад, для заявы на грамадзянства, але сертыфікат TELK прымаюць пры заяве на карту рэзідэнта Еўрапейскага Саюза, пры ўладкаванні на працу і для паступлення ва ўніверсітэт. Таксама TELK гэта больш просты і хуткі фармат экзамена і больш хуткае атрыманне сертыфіката. І яшчэ што важна. Экзамен TELK праходзіць так, што вам не трэба здаваць асобны экзамен на B1, а потым на B2, а вы здаёце адзін і той жа экзамен. І ў залежнасці ад вынікаў вы атрымліваеце сертыфікат ці на B1, ці на B2. Бліжэйшы экзамен TELK у школе польскі на так 28 сакавіка. Гэта значыць, што яшчэ ёсць час падрыхтавацца, а школа польскі на так прапануе інтэнсіў па падрыхтоўцы да гэтага экзамена. Інтэнсіў стартуе літаральна на днях, але вы можаце паспець. Дарэчы, у школе ёсць інтэнсівы і па падрыхтоўцы да дзяржаўнага іспыту на ўзроўні B1. Таксама звяртайцеся. На сам экзамен TELK, на жаль, наша зніжка не дзейнічае, але вы ўсё роўна выкарыстаеце промакод «Зроблена». Для нас вельмі важна ведаць, што вы карыстаецеся нашымі прапановамі. І да сустрэчы на вучобе ў польскі на так. Окей, давай пра тое, што ён там распавядаў. Першая вялікая тэма — гэта бяспека. Што прагучала? Таксама ў нашым падкасці мы заўсёды падкрэслім, што бяспека гэта галоўнае ў дадзены момант. І пачаў Радослав Сікорскі менавіта з самай бяспекі пра тое, што нам трэба яе умацоўваць, канешне ж, вось трэба змагацца з рознымі пагрозамі. Канешне ж, галоўнай пагрозай заўсёды з'яўлялася і з'яўляецца Расійская Федэрацыя, вось, і гэта Радослав Сікорскі таксама шматкроць падкрэсліў. Таксама сярод таго, што ён казаў, гэта барацьба з рознымі выклікамі, які кідае нам гэта варожая для нас краіна. Ось, усё ж такі, Радослав Сікорскі паўтарыў і падкрэсліў нашыя словы з падкастам. Магчыма, ён яго глядзіць часам. Магчыма, у яго ёсць такое guilty pleasure. Ось, дык ось, мы знаходзімся увесь час у стане гібриднай вайны з Расійскай Федэрацыяй. І, як вы ведаеце, канешне ж, што і былі і дроны, пра што таксама казаў Радослав Сікорскі, і былі і розныя акты дыверсіі. Ось, і тут вялікая падзяка польскім спецслужбам, што яны працуюць, на мой погляд, працуюць сапраўды недрэнна. Ось, асабліва маючы на ўвазе, што мы прыфрантавая краіна. Таксама, вось, што я лічу вельмі важным, вялікую увагу Радослав Сікорскі ў сваёй прамове звярнуў на кібербяспеку. Так, вось, і тут я нагадаю вось нашым гледачам, некалькі дняў таму вось мы рабілі выпуск пра параднік беспечэнства, і я вось тым, хто не глядзеў яго, дарэчы, сябры, можаце вось тут зрабіць паўзу, пайсці паглядзець тут той выпуск, бо ён быў сапраўды файны. Ось, і вярнуцца сюды ў гэты момант. Дык вось, у парадніку бяспекі ж таксама вялікую увагу звярталі менавіта на кібербяспеку, на блэкаўты, на розныя вось такія выклікі, з якімі сучасныя выклікі, якіх яшчэ, здаецца, не было гадоў, скажам так, 20-30 таму, так? І цяпер гэта ўсё сталася нашай рэальнасцю. Ось, што яшчэ важна таксама, ось, і на што я асабліва таксама звяртаю ўвагу ў нашым падкасці, і дзякую спадару міністру і віцэ-прэм'еру за тое, што ён таксама гэта падкрэслівае, дэзінфармацыя. Ось, дэзінфармацыя расійская, якая проста залівае польскі сегмент інтэрнэту, і, на жаль, я паўтару свае словы, якія я сказаў некалькі месяцаў таму, на гэтым полі Польшча, на жаль, пакуль праігрывае. Ось, што з гэтым рабіць? Гэта добрае пытанне. Я не эксперт у гэтай галіне, ось, але ўсё ж такі нешта рабіць трэба, бо тыя наратывы, якія вось распаўсюджваюцца, асабліва ў польскіх соцсетках, то гэта ўсё такая тапорная расійская даза, якая, на жаль, трапляе на вельмі падатны грунт і пачынае каласіцца. Ось, і вынікі, эфекты гэтага мы бачым вось ці то у раскручванні, напрыклад, раз на нейкі час хваляў антымігранцкіх настрояў, ці ў іншых таксама рэчах, якія дзейнічаюць толькі і выключна на карысць Расіі і супраць польскай дзяржаўнасці. Што было па тэме Украіны? Распавядзі. Ну, Украіна, не дзіўна, так, што Украіна будзе галоўнай тэмай, ось, бо ўсё ж такі трывае вайна.
выступ экспозе Радослава Сікорскага мела месца 26 лютага, то бок 2 дні пасля 4-й гадавіны паўнамасштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Радослав Сікорскі падкрэсліў ў чарговы раз, што ўвогуле тыя, хто кажуць, што гэта не наша вайна, а такія галасы ёсць, асабліва з палітыкаў правага боку і асабліва з некаторых фракцый права і справядлівасці, канфедэрацыі, ну і, канешне ж, канфедэрацыі карана-польскіх, кажа Браўна. Куды ж без яе цяпер? Дык вось, ён чарговы раз падкрэсліў, што гэта проста здрада нацыянальных інтарэсаў Польшчы. І я тут з ім пагаджуся абсалютна. Радослав Сікорскі прывёў такі прыклад, што гэта банальнейшы прыклад увогуле, банальнейшая логіка, і здаецца, што проста чалавек з развіццём на ўзроўні 6гадовага хлопчыка павінен гэта зразумець. Што значна танней і значна лепш фінансаваць і дапамагаць украінскай дзяржаве, украінскай арміі, якая змагаецца з Расійскай Федэрацыяй недзе там на Донбасе, аніжэлі, напрыклад, расійскія танкі будуць стаяць пад Пшемыслем. І тады нам даведзецца інвеставаць значна большыя грошы, каб паўстрымаць злыя намеры нашага галоўнага ворага. Тыя людзі, якія гэтага не разумеюць, ці тым больш цынічна выкарыстоўваюць гэты наратыў дзеля нейкіх там імаверных палітычных карысцяў у сэнсе 0,2% у слупку падтрымкі. Яны ўсе дзейнічаюць сапраўды на некарысць для Польшчы. І гэта Радослав Сікорскі падкрэсліў вельмі выразна. Што ж, гонар і падзяку Украіне за тое, што абараняе нас ад Расіі. А наступная тэма... Прабачыш, калі ласка, вось я тут дадам яшчэ так, адну рэч проста, што Радослав Сікорскі пісаў так свайго экспазе, вяртаючыся з Кіева у цягніку. Бо 24 лютага у гадавіну ён быў разам з Владзімірам Чажастым у Кіеве, але праз гэта мы яшчэ праз пару хвілін там крыху узгадаем таксама. Тэма США прагучала фраза пра фраераў. Распавядзі, што там адбылося такое? Вось гэта адзін з тых момантаў, які, можна сказаць, быў такім спрэчным. Вось шырока абмяркоўваўся, пры гэтым абмяркоўваўся сярод і ліберальнага каментарыяту, і кансерватыўнага. Так вось, кажучы пра Злучаныя Штаты Амерыкі, Радослав Сікорскі падкрэсліў, што трэба пазбавіцца гэтага васальства. Так, васальства ў стасунку да Злучаных Штатаў Амерыкі. Вось тут вяртаецца тэма праграмы SAFE, так, і таго скандалу з Владзімірам Чажастым, якія вось мелі месца на працягу апошніх тыдняў. Права і справядлівасць ўсё ж такі зрабіла абсалютнейшую стаўку на менавіта Злучаныя Штаты Амерыкі. Радослав Сікорскі у сваім выступе нагадаў такі гістарычны казус. Ялцінская канферэнцыя. На канферэнцыі ў Ялце Франклін Делано Рузвельт, то бок тагачасны прэзідэнт Злучаных Штатаў Амерыкі, падчас перамоваў з Уінстоном Чэрчылем і Сталінам пагадзіўся на тое, каб Савецкі Саюз загарнуў усходнюю палову Еўропы ў стрэфу, у зону сваіх інтарэсаў, скажем так, у абмен на тое, што Савецкі Саюз дапаможа ў вайне з Японіяй. Нагадваючы пра гэты гістарычны факт, Радослав Сікорскі падкрэсліў, дарэчы, сказаў гэта непасрэдна, што трэба памятаць, што, канешне ж, Злучаныя Штаты Амерыкі гэта наш саюзнік, але трэба памятаць, што не заўсёды можа быць так, што інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі на 100% супадаюць з інтарэсамі польскай дзяржавы. Можна сабе лёгка ўявіць, мы ў дадзены момант маем прэзідэнта ў Амерыцы, які, скажем так, непрыязны ў стасунку да Еўропы. У стасунку да Польшы, скажем так, прынамсі, пакуль што дэкларатыўна ўсё вельмі добра. Але ўсё ж такі можна сабе ўявіць, што да ўлады праз 2 декады можа прыйсці нехта, скажем так, з яшчэ цікавейшымі і, скажем так, больш дзіўнымі поглядамі, так, і сітуацыя можа яшчэ больш змяніцца. Кажучы пра гэта, Радослав Сікорскі сказаў вось амаль даслоўна, што так, мы ёсць і будзем лаяльным саюзнікам Злучаных Штатаў Амерыкі, але не трэба быць фраерамі. Слова «фраер» у польскай мове азначае такое, прабачце, наіўны дурачок. Якога лёгка абыграць, тут цяжка сказаць без лаянкі.
Дык вось такі вось ідыётык, вось якога лёгка можна выкарыстоўваць. Ось. І, дарэчы, я глядзеў розныя відэа вось з Сейму, і на залі прысутнічаў Том Роуз, і ён у той момант так усміхнуўся, так пахістаў галавой, вось я бачыў. Ось, калі пачуў гэтае слова Радаслава Сікорскага. Гэтыя словы моцна крытыкаваліся з боку апазіцыйных польскіх палітыкаў, ось, за тое, што, негодна гэта ось пасады віцэ-прэм'ера і міністра замежных спраў, тым больш у Сейме. Ось. Але Сейм насамрэч чуў і горшае слова, ось, і з вуснаў палітыкаў права і справядлівасці таксама вельмі часта, ось, і не толькі з іх, з розных бакоў. Ось. Радаслаў Сікорскі, ён знакаміты тым, што ў яго, як кажуць па-польску, чэнты янзык, то бок востры язык. Ось. Ён не раз дазваляе сабе ці то такія спорныя выказванні, вось, ці, напрыклад, рознага роду твіты, вось, якія таксама, скажем так, не вельмі дыпламатычныя. Вось, можна нагадаць ягоныя розныя там споры, напрыклад, там з Ілоном Маскам. Так вось, то бок, па шчырасці, я, канешне, лічу, што, можна было сказаць крыху інакш, але таксама ніякай крамолы ў гэтым не бачу, сказаў і сказаў. Сэнс усе і так, насамрэч, зразумелі. Проста, скажем так, ягоны пасыл такі: не трэба быць наіўнымі дзецьмі. Што яшчэ было па тэме бяспекі? Пра НАТО, пра праграму SAFE? Еўрапейскі саюз і НАТО. Ось. Радаслаў Сікорскі таксама нагадаў вось пра тое, што апошнім часам усё больш шырока з'яўляецца ў палітычным дыскурсе польскім тэма полэксіту. Ось мы таксама ў нашым падкасці апошнія, скажем так, некалькі месяцаў пару разоў ужо да гэтай тэмы вярталіся. Ось. Яшчэ здавалася пару гадоў таму гэта было, цяжка было сабе ўявіць, ось, каб мы усур'ёз пра гэта размаўлялі. І Радаслаў Сікорскі падкрэсліў так, што, канешне ж, Еўрасабірскі саюз і НАТО — гэта дзве абсалютна розныя структуры з абсалютна рознымі мэтамі, але яны вельмі выдатна дапаўняюць аднаго. Так, ось. І ствараючы разам для нас, вось гэтыя два слупы, такі цвёрды, добры, надзейны фундамент, на якіх сістэма бяспекі польскай дзяржавы трымаецца. Ось. І тут я з ім абсалютна згодны і лічу гэта проста так абсалютнай базай, догмай. Ось нават. Для мяне гэта таксама догма. Я таксама з'яўляюся прыхільнікам таго, што Еўрапейскі саюз павінен заставацца, яго трэба, магчыма, рэфармаваць, нешта ў ім змяняць. Трэба будаваць кааліцыі, вось, каб уводзіць у жыццё свае нацыянальныя інтарэсы. Але дакладна не трэба яго разбураць. І ўсё, што і ўсе сілы палітычныя, якія дзейнічаюць на разбурэнне гэтай структуры, менавіта на разбурэнне, не на рэформу, так, не на паляпшэнне, то яны дзейнічаюць у інтарэсах, скажем так, нашых ворагаў, хутчэй за ўсё. Думаю, што па-рознаму можа быць, але окей. Што пра праграму SAFE? Заўсёды ёсць карысныя ідыёты, так званыя. Ось. Тыя людзі, якія за бясплатна, скажем так, гатовы рабіць усё вось так, як робяць. Я не кажу ні пра каго канкрэтна ў дадзены момант, калі што. Праграма SAFE. Калі гаворка пра праграму SAFE, то, канешне ж, Радаслаў Сікорскі заклікаў да таго, каб падтрымаць гэтую праграму. І яно, дарэчы, не дзіўна. Вось, дарэчы, сябры, тут вось можаце таксама затрымаць вось наш сённяшні выпуск, паглядзець выпуск, які быў тыдзень таму пра праграму SAFE. Мы там вельмі добра прайшліся па пунктах, вось разлажылі, скажем так, расклалі па палічках усю гэтую праграму SAFE і вакол чаго там сыр-бор, так званы, так? Так вось, Радаслаў Сікорскі безумоўна падтрымаў праграму SAFE, звярнуўся таксама да прэзідэнта Навроцкага, які сядзеў на зале, там ёсць прэзідэнцкая ложа. Ось, дарэчы, гэта першае вось экспазэ, дзе не было Анджэя Дуды, бо і шчыра было так сумненька, бо Анджэй Дуда сваёй багатай мімікай ось заўсёды дадаваў такога каларыту. Ось, ягоныя рэакцыі заўсёды, памятаеш, дарэчы, так? Я думаю, многія нашы гледачы таксама пасля кожнага візіта Анджэя Дуды ў Сейм рабіліся такія нарэзачкі вось ягонай мімікі, ось, ягоных рэакцый на розныя словы вось там Радаслава Сікорскага ці іншых палітыкаў. Гэта заўсёды было забаўна. Карэль Навроцкі больш такім покерфейсам, скажем так, такой каменным тварам сядзеў і вельмі сур'ёзна слухаў у атачэнні там сваёй світы, скажем так.
Ну, сваіх Дык вось братцаў. Дык вось Давай Радзіслаў Сікорскі так звярнуўся да Карла Наўроцкага, заклікнуў, каб той таксама падтрымаў праграму сейф і не накладаў вета на гэты закон. вось мы зараз давай праз тэму сейф да Карля Народскага пяройдзем. Што з тэмай сейф? Бо зноў гучна і Сейм як бы перадаў мяч на бок Карля Наўроцкага. Распавядзі пра гэта. Коротка. Перад гэтым вось я яшчэ вось дадам такі маленькі пункцік пра тое, што Радзіслаў Сікорскі, вось калі крыху вярнуцца, скажам так, да тэмы Украіны, так, то Радзіслаў Сікорскі звярнуў увагу не толькі на Украіну як дзяржаву, ён таксама казаў і пра украінцаў. Вось, пра украінцаў як бежанцаў, як мігрантаў, які жывуць у Польшчы, што яны сталіся інтэгральнай часткай насамрэч ужо польскага грамадства за апошнія гады. І ягоныя словы не былі пустымі, бо вось, дарэчы, толькі выйшла новае даследаванне, пра якое вось мы праз пару хвілін размаўляем, там будзе крыху больш дадзеных. Але вось варта таксама падкрэсліць, што Радзіслаў Сікорскі бачаць бежанцаў. Конечно, хацелася б, конечно, каб на беларусаў таксама звярталі ўвагу, бо у нас, прабачце, тут таксама сотні тысяч. Вось. Але, вось мы такія заўсёды крыху ў ціні, бо у нас крыху, не крыху, а пару-тройку разоў, там у 5 прыкладна разоў менш усё ж такі. Вось. Але я спадзяюся, што некалі, магчыма, і таксама і на беларусаў таксама будуць крыху больш звяртаць увагі. Вось. Я думаю, што тут яшчэ важна казаць пра украінцаў, бо і шмат кантраверсій, шмат хейту ў іх бок, нягледзячы на тое, што сапраўды яны вельмі моцна ўкладаюцца в эканоміку. Гэта не знаю, што беларусы не ўкладаюцца, але проста шмат спрэчнага менавіта ў гэтай тэме. І, дарэчы, прабач, вось тут я дадам, вось, сябры, прыходзьце ў суботу, бо я ж быў на клёвым мерапрыемстве, вось, на мінулым тыдні. Я паразмаўляў з галоўнымі рэдактарамі буйных, найбуйнейшых польскіх СМІ, з крутымі экспертамі, вось, паразмаўляў з імі таксама ў кулуарах, паздаваў там парачку пытанняў, вось, назбіраў розных цікавостак, і там гаворка ішла і пра стасунак да украінцаў, пра стасунак да беларусаў, пра стасунак беларусаў да палякаў, вось, і розныя іншыя цікавосткі, і ўсім гэтым я з вамі падзялюся на сустрэчу ўжо ў гэтую суботу. Таму, калі ласка, прыходзьце, мы будзем вельмі радыя вас бачыць. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Сыркі пансерак смачнее, чым дома. Дастаўка па Варшаве і па ўсёй Польшчы. З кодам «Зроблена» сырок у падарунак. Супер. Праграма сейф. Што там адбылося і чаму мяч на баку Наўроцкага? Даслоўна на наступны дзень, вось, пасля экспозе міністра Сікорскага у Сейме адбылося канчатковае галасаванне над законам па праграме сейф. Ось, чаму канчатковая, бо легіслацыйная сцежка выглядае так, што закон патрапіў у Сенат, Сенат зрабіў свае папраўкі, ось, адфутболіў у Сейм, Сейм мусіць прыняць, ось, і Сейм прыняў. І цяпер мяч на баку прэзідэнта Карля Наўроцкага. І я тут паўтару сваё меркаванне з нашага выпуску ў мінулую сераду, што прэзідэнт крыху пастцы, бо і так дрэнна, і так не вельмі добра. Вось, пойдзеш направо, ногу страціш, пойдзеш налево, руку. Ось, карацей, не прыкладна так, у палітычным сэнсе, конечно. Дык вось, Карл Наўроцкі цяпер мае 21 дзень. 21 дзень на тое, каб разважыць усе за і супраць і падпісаць ці не падпісаць гэты закон. Згодна з інсайтаў, дарэчы, надаль ніякіх няма. Вось, надалей. Вось, рэжым такой цішыні, можна сказаць. Ёсць розныя сігналы, але гэта я б не назваў інсайтамі. Ось, ёсць розныя сігналы. Шэф канцелярыі прэзідэнта Наўроцкага Збігнеў Богуцкі кажа, што у прэзідэнта шмат часу. Ось, ён будзе разглядаць гэтае пытанне і прыме адпаведнае рашэнне. Ось. Ёсць меркаванне сярод палітычных каментатараў, што ён дакладна не падпіша. Ёсць каментары, што хутчэй падпіша. Ось, калі гаворка пра мой погляд, конечно, гэта не прагноз, і, калі ласка, не прымайце гэта як прагноз, бо тут немагчыма спрагназаваць. Ось, бо і ў аднаго руху, і ў другога руху ёсць свая логіка. Ось, але на мой погляд, усё ж таки, мне здаецца, што ёсць шанец на тое, што прэзідэнт усё ж таки падпіша. Вось, бо, па-першае, ёсць апытанне.
ёсць і пытанні, згодна з якімі большасць палякаў усё ж такі падтрымлівае. Не тое, каб большасць была нейкая неімаверная, вось там 90-10. Не, там прыкладна 55-60 до 45-40. Ось так прыкладна выглядае расклад. Але ўсё ж такі гэта большасць і выразная большасць. І гэта вось адзін з тых пункцікаў. Акрамя таго, не падпісваючы гэты закон, Караль Навроцкі дае выдатнейшае паліва другому боку таксама. Ось, бо другі бок, у сэнсе кіруючая кааліцыя, таксама можа гэта выкарыстаць. Калі не падпіша, прабачце, калі падпіша, то таксама можа выкарыстаць. Тут, скажем так, вось дрэннасць пазіцыі Навроцкага ў дадзены момант. Але ўсё ж такі электарат, які падтрымлівае кіруючую кааліцыю, значна больш праеўрапейскі. Вета, накладзенае на праграму «Сейф», можа быць успрынятая гэтым электаратам як дзейнічанне, як дзеянне ў накірунку палэксіту. Вось што можа у сваю чаргу вельмі моцна гэты электарат змабілізаваць. Ці можа кіруючая кааліцыя, асабліва грамадзянская кааліцыя, як галоўная партыя, скарыстацца адпаведна у маркетынгавым сэнсе такім крокам? Ну і не да канца ўпэўнена, бо я таксама прытрымліваюся свайго меркавання, што ў палітычны маркетынг грамадзянская кааліцыя не асабліва ўмее дагэтуль. Слухай, подзялюсь сваім меркаваннем. Мне падаецца, што я згодны, што ён падпіша па шчырасці, я проста больш у гэтым упэўнены. Я думаю, што ён не завітуе, бо, па-першае, ён бачыць пытанне, па-другое, я так разумею, войска і ўвогуле кампаніі, звязаныя з войскам, моцна ставяць на тое, каб гэты быў закон падпісаны, каб праграма «Сейф» увайшла ў жыццё. І я думаю, што он проста не пойдзе супраць войска, бо ён моцна намагаецца, разумею, асацыявацца з ім таксама, гэта сіла, гэта якраз нейкі вось вобраз, у тым ліку Караля Навроцкага, і ён проста не пойдзе супраць. Я думаю, што камунікацыйна, хутчэй за ўсё, яны будуць казаць усё, каб выглядала так, што яны вельмі не хочуць гэта падпісваць, але я думаю, што падпішуць. Ну і вось словы шэфа канцылярыі пра тое, што шмат часу трэба, я думаю, што гэта таксама такая, ведаеш, крыху заігрыванне з электаратам правіцовым, але нават, мне падаецца, што ў пытаннях нават правіцовы электарат, там, да, яны хутчэй супраць праграмы «Сейф», але там розніца літаральна там у 5%. Таму я думаю, што прэзідэнт падпіша, карацей. Так, вось дзякуй табе, што ты узгадаў таксама пра пазіцыю польскай арміі. Так, вось, дарэчы, польская група зброенёва, гэта вось холдынг, які аб'ядноўвае розныя фірмы, якія займаюцца вытворчасцю, так, абароннай прамысловасцю, так. Яны ж выступілі так вось з супольнай заявай, што яны звяртаюцца да гаспадара прэзідэнта з просьбай падтрымаць, бо гэта вялікі шанец. Таксама я неаднакроць цягам парачкі тыдняў чытаў розныя размовы з рознымі прадстаўнікамі польскай арміі, міністэрства абароны і так далей. Яны таксама кажуць, што гэта неверагодны шанец. То бок армія, канешне ж, гэта ўсё вельмі моцна падтрымлівае. Ось, а прэзідэнт гэта, так, галоўны камандуючы, гэта па-першае, вядома. Ось, ну і акрамя таго, вось ты таксама добра падкрэсліў, што ён стварае вакол сябе вобраз такога цвёрдага дзядзькі, ось, які, скажем так, бароніць Польшчу ось так сваімі рукамі. Так, і такі крок можа быць успрыняты вось менавіта як, дарэчы, вось тыдзень таму я сказаў, што гэта можа быць успрынята і можа называцца нават у нейкім сэнсе антыдзяржаўным крокам. Ось, бо ўсё ж такі гэта велізарнейшы шанец для Польшчы агулам. Окей. І давай вось гэты блок, потым уже перайдзем да Владзіміра Чажастага, яго паездкі в Украіну і новых дадзеных па украінцах у Польшчы, завершым тэмай Навроцкага. Крыху падрабязней пра яго, бо ён вось быў падчас экспозе. У яго нават была прэс-канферэнцыя пасля Сікорскага, і там была цікавая гісторыя замены сцягоў. І ўвогуле пра іх адносіны з Сікорскім. Пасля экспозе Караль Навроцкі ў лоббі Сейму правёў прэс-канферэнцыю. Пры гэтым так вось, што вельмі шмат абмяркоўвалася. Ён загадаў, каб прыбралі сцягі Еўрапейскага Саюза і НАТО, пакінуўшы толькі сцягі польскія. Ось і быў такі шпалер
сцягоў польскіх, на фоне якіх Караль Наўроцкі адказваў на пытанні журналістаў. Ці гэта нешта новае? Вось бы я глядзеў абурэнне, бачу абурэнне ў ліберальным электараце, што ой, вэй, усё там, ось, здрада, полэксіт і так далей. Ну не, гэта нічога новага. Цягам вось тых 8 гадоў, якія Права і справядлівасць кіравала Польшчай, то такая практыка ўжо была ўведзена. Вось, то бок гэта абсалютна нічога новага. Дарэчы, калі пасля Карля Наўроцкага з прэс-канферэнцыі выступаў Радзіслаў Сікорскі, ён папрасіў прынесці ўсё назад. Вось, і ўжо былі вось 3 сцягі стаялі. Гэта проста ў чарговы раз паказвае, што яны звяртаюцца да розных электаратаў. Вось, і кожны з іх звяртаецца да свайго пузыра, вось, гэтага электаральнага, вось, дзе, канешне ж, у Радзіслава Сікорскага гэта еўраатлантычная супраца, Еўрапейскі саюз, НАТО і гэтак далей. У Карля Наўроцкага Польшча перадусім. Так, вось, польскі поля, вось, польскі хлеб і гэтак далей. Таму, насамрэч, нічога дзіўнага, я ў гэтым таксама ніякай крамолы не бачу. Калі гаворка пра ўражанні Карля Наўроцкага, які ён выказваў на тэмат экспозэ Радзіслава Сікорскага, тут ён абраў тактыку такога бізуна і перніка. Вось. З аднаго боку, Карл Наўроцкі нечакана пахваліў Радзіслава Сікорскага. Ось, сказаў, што гэта было добрае, гэта было добрае экспозэ, што ён вельмі рады, што ў яго з Радзіславам Сікорскім ёсць вельмі, не тое, каб вельмі шмат, але ўсё ж такі даволі вялікая колькасць розных ось, гэтых сфер, дзе іхнія погляды, іхнія накірункі дзеянняў супадаюць дакладна. Вось, ну, акрамя, пасля чаго, канешне ж, яшчэ і пакрытыкаваў за тое, што Радзіслаў Сікорскі, агламурат, занадта спаліглівы ў стасунку да камісіі еўрапейскай, да Еўрапейскага саюза, вось, да Берліна і гэтак далей. Ну, тут таксама Карл Наўроцкі проста, скажем так, выказваўся ў абсалютнейшых рамках поглядаў свайго электарату, ось, і тут для мяне, насамрэч, таксама нічога дзіўнага не было. Агулам, ось, што не тое, каб дзіўна, а што я прымеціў. Ёсць такое адчуванне, што агульны тон і Сікорскага, і Наўроцкага быў неканфрантацыйны. Ось. Сікорскі не хацеў ісці на канфрантацыю з Наўроцкім, бо ўраду залежыць на тым, каб прэзідэнт не завітаваў сейф. Канешне ж, нагадаю, што ўрад, згодна з тым, што казваюць эксперты, юрысты, канстытуцыяналісты, можа абысці вето Наўроцкага і дзейнічаць па-за законам, распараджэннямі ўрадавымі, так? Але ўсё ж такі вельмі файна было б, калі б гэта быў паўнавартасны нармальны закон. Але таксама і Караль Наўроцкі у стасунку да Радзіслава Сікорскага быў вельмі мяккі і лагодны. На маю думку, гаворка ідзе таксама пра тое, што ось у апошніх некалькіх выпусках я казаў, што ёсць пэўныя сігналы і ёсць пэўныя сімптомы, якія паказваюць на тое, што у тэматыцы бяспекі ось ёсць нейкі кансэнсус і ёсць нейкая супраца. Што вось быў нейкі такі больш востры канфлікт у першыя месяцы прэзідэнтуры Караля Наўроцкага, так, калі вось гэтыя дзве каманды павінны былі пазнаёміцца з сабой, конечно, не так знаёмыя, вось, але ўсё ж такі павінны былі асвоіцца, вось, гэта лепшае слова, асвоіцца, прыняць. Это вось ведаеш, як там адтаржэнне, прыняцце, так, і так далей. Вось такія ступені акцэптацыі таго, што адбываецца. Так вось, і адзін і другі бок нарэшце вось знайшлі, прынамсі, у гэтых вельмі важных сферах супрацы нейкую супольную мову. Вось, і тое, што Польшча знаходзіцца ў такім гістарычным моманце, што менавіта тэма бяспекі займае 99% экспазэ віцэ-прэм'ера Сікорскага, прыводзіць да таго, што яны вымушаныя проста, хочаш не хочаш, але неяк паміж сабой размаўляць. І я, канешне, такое вітаю. Ось, бо лічу, што у такіх пытаннях усе партыйныя, асабістыя там споры, амбіцыі і так далей павінны заўсёды адкладвацца на другі план. Ось, і ўсе павінны дзейнічаць неяк па-над падзеламі. Слухай, мне падаецца, тут два моманты. Першае, што гэта проста рацыянальна, бо сапраўды не канфліктаваць у пытаннях бяспекі проста небяспечна. Вось такая гульня слоў. Другі момант, тое, што ты кажаш, што бяспека гэта нейкая падставовая каштоўнасць, і асабліва ў
такія часы, калі вайна за мяжой, калі ўсё абвастраецца, калі шмат навінаў пра тое, што Расія можа напасці праз год, 2, 3, 10, што абавязкова на падзеях і так далей. І таму гэта проста, мне падаецца, аплачваецца таксама рэйтынгамі. Калі ты кажаш пра бяспеку, калі робіш нешта ў галіне бяспекі, каб узмацніць яе, гэта добра на... Людзі будуць за цябе галасаваць. Калі ты будзеш казаць, рабіць нешта супраць гэтага, не ведаю, не даваць грошы на абарону, нешта яшчэ, зразумела, што людзі будуць такія: ага, у нас тут такая вайна пад бокам, а мы не хочам абараняцца і ўзмацняцца. Вось, таму мне падаецца, што тут цалкам лагічна. Окей. Прабач, ёсць яшчэ адзін момант, бо вось вярнуся да таго, што я сказаў на самом пачатку. Гэтыя два пана, яны хутчэй за ўсё будуць, ну, не хутчэй за ўсё, але імаверна будуць супернікамі падчас наступных прэзідэнцкіх выбараў. Вось, таму адкрытыя канфлікты, вось такія публічныя, асабліва вось у такой вельмі важнай тэматыцы, як бяспека, могуць ім пайсці на некарысць, вось, абодвум, бо яны і адзін і другі ў такім стане прэ-кампаніі. Ось. Ну, можа, ранавата. Ранавата яшчэ, канешне, гэта вядома. Ось яшчэ да выбару ўсё ж такі 4 гады. Ось. Але ўсё ж такі лепш не рабіць вось такіх крокаў, якія пасля могуць быць так моцна выкарыстаныя ў прэзідэнцкай кампаніі. Так. Wszystko się zgadza. Гадавіна паўнамаштабнага ўварвання Расіі. У Кіеў паехаў і Владзімір Чажасты, маршал Сейма, і Радаслаў Сікорскі, глава замежнай службы, міністра замежных спраў. Распавядзі пра гэтую паездку. Так, ну тут, скажем так, больш караценька, вось, бо так, 24 лютага была 4-я гадавіна пачатку паўнамаштабнага ўварвання. Ось, і з гэтай нагоды адна з найважнейшых асобаў у польскай дзяржаве, то бок маршал Сейму і міністр замежных спраў, наведалі Кіеў з візітам. І Владзімір Чажасты выступіў з прамовай, ось, у Верхоўнай Радзе Ўкраіны, звяртаючыся да украінскай дзяржавы, да ўкраінскага народа. Ось, гэта быў такі, конечно, больш сімвалічны жэст, ось, жэст падтрымкі з боку польскай дзяржавы. Усё ж такі Владзімір Чажасты з'яўляецца другой асобай у гэтай краіне на дадзены момант. Та было шмат словаў пра супрацу, пра падтрымку Украіны. Ось, канешне ж, нейкія словы трапілі ў цытаты, як, напрыклад, вось, што без вольнай Украіны не будзе вольнай Польшчы, і наадварот, без вольнай Польшчы не будзе вольнай Украіна. Так што вось мы так узаемазвязаны. Ну, гэта насамрэч ўсё праўда, так, бо Украіна, яе незалежнасць і тое, каб яна выстаяла у гэтай ганебнай вайне з Расійскай Федэрацыяй, гэта сапраўды база і падстава для польскай дзяржавы. Это абсалютна у 100% трапляе ў польскія нацыянальныя інтарэсы. Ось, ну і так, і з ім таксама у Кіеве быў Радаслаў Сікорскі, які, вось, вяртаючыся з Кіева ў цягніку, пісаў сваю прамову на экспазе. Што тычыцца... Так. У Владзіміра Чажастага быў выступ у Верхоўнай Радзе, і ён там сказаў пра Украіну ў ЕС. Так, гэта ўжо было вось пасля выступу, калі яго злавілі ў лоббі вось Верхоўнай Рады Ўкраіны, прэс-канферэнцыя, вось, і на пытанне адносна Еўрапейскага Саюза, членства ў Еўрапейскім Саюзе, Владзімір Чажасты дазволіў сабе сказаць, не памятаю вельмі даслоўна, але нешта кшталту, што вось я ад імя польскага народу, усяго польскага народу, хочу сказаць, што Украіна будзе ў Еўрапейскім Саюзе, вы увойдзеце ў Еўрапейскі Саюз, мы падтрымліваем уваход Украіны ў Еўрапейскі Саюз. Ну і вакол гэтага вось разгарэлася, ну, не тое, каб вельмі вялікая, але ўсё ж такі гувно бужа, вось, як звычайна. Так, галоўная крытыка ішла з боку палітыкаў канфедэрацыі, Славіміра Мэнсана, вось, напрыклад, і, канешне ж, канцылярыі каманды Караля Навроцкага з вуснаў шэфа канцылярыі Збігнева Богуцкага. Ось, яны вельмі моцна раскрытыкавалі словы Владзіміра Чажастага, сказаўшы, што ўвогуле як ён можа, ось, ад імя ўсяго народу, ось, хто ён такі, ось, так, у такім сэнсе. Хто ён такі, каб вось выказвацца ад імя ўсяго польскага народу, падтрымліваючы ўваход Украіны ў ЕС. Вось, што я хочу сказаць? Ну, па-першае, не трэба
не трэба ўспрымаць слова Вадзіміра Чажастага як нейкае ўжо канкрэтнае абяцанне, бо Вадзімір Чажастаг гэта не еўрапейскі чыноўнік, гэта не галава дзяржавы і не галава польскага ўраду. Ён фактычна маршал польскага сейму, вельмі важная фігура у сістэме дзяржаўнага кіраўніцтва, але ўсё ж такі далёка не галоўны чалавек. Вось гэта Але па-першае. ты сам сказаў, што другі. Другі фармальна другі, але вось скажем так, моцы ўплыву на сітуацыю ён далёка не другі ўсё ж такі. Вось, але фармальна другі. Бо калі і вось, дарэчы, як сказаў Карл Навроцкі на паседжанні пару днёў таму Рады бяспекі, што маршал Сейму знаходзіцца ў адным удары сэрца ад пасады галавы дзяржавы. Так, бо гэта ён меў на ўвазе тое, што калі б нешта здарылася з прэзідэнтам, то аўтаматычна адразу маршал Сейму становіцца выконваючым абавязкі. Вяртаючыся да словаў маршала Сейму ў Кіеве, гэта больш жэст такі, вось, жэст падтрымкі, вось, каб падтрымаць на духу украінцаў, якія больш за 4 гады змагаюцца з расійскай навалоччу. Вось, не трэба ўспрымаць гэтае слова даслоўна. Вось, і таксама здаецца мне, што ўсё ж такі нават сярод украінскіх палітыкаў, украінцаў, я не асабліва, пра вас не асабліва сачу, вось, што там так адбываецца ў сэнсе унутранай украінскай палітыкі, але здаецца мне, што таксама крыху сціхлі тыя палітыкі, якія абяцалі украінцам вельмі хуткі ўваход у Еўрапейскі Саюз. Бо гэта проста немагчыма. Вось, калі нехта абяцаў украінцам, што 2-3 гады будзе Еўрапейскі Саюз, гэта неправда, прабачце. Вось, бо, па-першае, перадусім павінен быць нейкі мір. Вось, гэта па-першае, стабільным найлепш. Вось, па-другое, будзе трываць адбудову Украіны пасля таго, як будзе, я спадзяюся, што будзе нарэшце заключаны нейкі мір. Вось, а гэта таксама працэс, які будзе трываць. Акрамя таго, яшчэ усе краіны, якія дагэтуль уваходзілі ў Еўрапейскі Саюз, атрымоўвалі такую дарожную мапу. Вось. На гэтай дарожнай мапе было заўсёды вельмі шмат пунктаў. Гэта была і рэформа дзяржаўнага кіраўніцтва, і, што вельмі важна, дарэчы, так, барацьба з карупцыяй, вось, і шмат яшчэ іншых розных пунктаў. Вось. Таму працэс гэта не год, не два, гэта добра, калі дэкада. Вось. Калі, скажем так, паднапрягчыся, ось, і сапраўды вельмі эфектыўна ўсё рабіць, то можна змясціцца нават крыху ў меншую дэкаду. Але ўсё ж такі гэта працэс на шмат гадоў. Ось, таму, скажем так, такія рэаліі, рэал-палітік, скажем так. Окей. З'явіліся новыя дадзеныя пра ўклад украінскіх бежанцаў у эканоміку Польшчы. Распавядзі. Так, падчас свайго экспазэ Радаслаў Сікорскі звярнуўся да дадзеных, якія былі апублікаваныя вось даслоўна з тыдзень-паўтара таму. Вось гэтыя дадзеныя датычацца таго, як мігранты з Украіны, бежанцы з Украіны ўплываюць на развіццё польскай эканомікі. Вось, на жаль, пра беларусаў такіх дадзеных няма, вось, але вось ёсць прынамсі пра украінцаў, што ўжо дае нам магчымасць так зазірнуць, скажем так, больш глыбей. І красей, з гэтымі дадзенымі выходзіць так, што, па-першае, чарговы раз падкрэсліваецца, пацвярджаецца статыстычнымі сухімі дадзенымі, вось, што украінцы не сядзяць на нейкіх пасобях. Узровень затруднення, як гэта сказаць, прафесійнай актыўнасці сярод украінцаў, ён вышэйшы, аніжэлі сярод палякаў. Вось, украінцы працуюць, плацяць падаткі. 124 тысячы фірм, вось, дзейнасці гаспадарчых. Так, гэта тыя фірмы, якія... Гэта украінскія прадпрымальнікі. Так, пры гэтым гэтыя фірмы вельмі часта ствараюць таксама і месца працы. Канешне ж, вельмі часта прымаючы да працы таксама сваіх людзей, за якіх плацяць падаткі, плацяць складкі здравотныя і так далей. Абсалютнейшая большасць не працуе нідзе ніколі на чарно, бо, прабачце, у гэтай краіне немагчыма функцыянаваць, працуючы на чарно, бо не будзеш мець ані страхоўкі, ані сацыяльнага забеспячэння, увогуле нічога, скажем так. Таму ўсе гэтыя галасы, што жывуць на пасобе, на 800+, што мяне, конечно, вельмі смешваць, што не працуюць, атрымоўваюць нейкія велізарнейшыя грошы ад польскай дзяржавы, гэта ўсё неправда. Гэта ўсё звычайна два варыянты. Альбо гэта расійская дэзінфармацыя,
А другое карысныя ідыёты, вось, якія падхопліваюць расійскую дэзінфармацыю, слепа ў яе вераць, вось, і распушваюць хвалю такіх поглядаў. Што яшчэ вось важна тут падкрэсліць? З 22 по 24 год, цягам 3 гадоў, 100 мільярдаў злотых прынеслі украінскія мігранты і бежанцы, вось, як свой уклад у развіццё польскай эканомікі. Гэта, на хвіліначку, палова гадавога бюджэту НФЗ-у. Вось, гэта велізарнейшыя грошы. Калі гаворка пра там адсоткі, вось гэта 2,7 ВУП у 24 годзе. Вось, то бок, калі б вось, яны б зніклі з польскай з краіны, вось, на год, то, скажем так, у Польшы магла б пачацца стагнацыя. Вось. Узрост эканамічны быў бы вельмі невялікі. Вось. Таму, скажем так, ну, лічбы кажуць самі за сябе. Ці можна тут неяк перакладаць на беларусаў? Вось ты пачаў пра гэта, але... Так, я манітору ўвесь час. Ось, спадзяюся, што, магчыма, некалі такія падобныя баданні, даследаванні будуць рабіцца таксама і пра беларусаў. Не робіцца, на жаль. Таму мы можам толькі пагуляцца, скажем так, пагуляцца ў такую праекцыю. Сярод беларусаў узровень апрэсійнай актыўнасці прыкладна такі ж сам. Але пры гэтым эфектыўнасць працы гэтых людзей крыху вышэйшая, бо сярод беларусаў больш адсотак людзей з адукацыяй, больш адсотак людзей з вузкай спецыялізацыяй, больш адсотак людзей, якія працуюць у галінах, дзе зарабляюць больш вялікія грошы. Кажаш, напрыклад, тут айцішнікі, але не толькі. Вось я заўсёды буду звяртаць увагу, што хопіць беларускім СМІ займацца айцішнікацэнтрызмам. Вось, гэта я заўважаю проста паўсюль заўсёды. Беларускія айцішнікі, як бы быццам ніхто больш не існуе. Вось, ёсць вельмі шмат розных іншых спецыялізацый. Вось, нагадаю, што добры сваршчык можа зарабляць 20 000 злотых на рукі. Вось, і гэта больш, чым шмат якія айцішнікі. Дык вось, але да чаго я гэта кажу? Я гэта кажу не да таго, што беларусы лепшыя ад украінцаў. Не. Гаворка не пра гэта. Гаворка проста пра тое, што ў нас розныя структуры мігрантаў. Што сярод украінцаў вельмі вялікая доля людзей гэта бежанцы. Сярод бежанцаў вельмі шмат жанчын з дзяцьмі. А жанчыны з дзяцьмі, вось, згодна з рапартам Нацыянальнага банку Польшчы, часта працуюць ніжэй за свае кваліфікацыі. Вось, проста ідуць да працы, дзе атрымаецца. Бітронка, жабка, склад, што заўгодна, пры гэтым часта маючы вышэйшую адукацыю і добрую адукацыю. Дык вось, усё гэта дае падставы падлічыць прыкладна, але гэта папрашу не прымаць гэта як нейкае навуковае даследаванне, гэта проста спроба праекцыі. Што вось калі паглядзець на колькасць украінскіх эмігрантаў, бежанцаў, колькасць беларусаў у Польшчы, ось, і вось розныя іншыя гэта ступені прафесійнай актыўнасці, адукацыі і гэтак далей, то можна сказаць, што прыкладна магчыма за 0,6, 0,7 ВУП беларусы таксама могуць быць адказныя. А гэта, прабачце, таксама вялікі ўклад. Бо я вам проста нагадаю, што вось калі публікуюцца дадзеныя, напрыклад, па ўзросце ВУП, то калі, напрыклад, будзе не 4,8, а 5,0, то ўжо фінансавыя аналітыкі ў розных банках і фінансавых кампаніях адкаркоўваюць шампанскае. Вось. Бо гэтыя 0,2 гэта проста велізарнейшая розніца насамрэч. Вось, а што калі розніца складае 0,5 ці 0,7? Вось, таму мы, у сэнсе беларусы і украінцы, мы тут дакладна не сядзім ні ў кого на шыі. Вось, мы ўносім свой вялікі, важны уклад у развіццё, у далейшае развіццё гэтай краіны. Супер. Нам тут добра, прыемна, што краіне таксама ад нас добра. На гэтай пазітыўнай ноце прапаную і скончваць гэты выпуск. Да сустрэчы ў суботу і да сустрэчы ў наступных выпусках. Гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы. Дзякуй вам за падтрымку. Цісніце падабайкі, пішыце каментары і да сустрэчы.